Вітаю вас, сябры. Меня зовут Борис Балты. Вы глядите канал Миновито онлайн и нашу рубрику «Легенда». Не забывайте подписываться на наш канал, ставить нам лайки, подобайки, звонить у звоночек и досылать гэта и іншыя відэо з нашага канала сваім сябрам, делиться им у социальных сетках. Таксама не забывайте, что у нас існуе Patreon, вы можете нас падтрымаць, бо мы існуем толькі з дапамогі вашых грошай, нам не дапамагае ніякія фонды, ніякія гранты, ніякія дзяржавы ці дзяржаўныя структуры. Мы існуем толькі за ўласны кошт і за кошт вашай дапамогі. Таму калі вы хочаце, каб існавала сапраўдная беларуская, сапраўдная, незалежная, сапраўды незалежная медыа, гэтыя два словы для вас важныя, беларуская, незалежная, тады дапамагайце нам, мы будзем развівацца, каб у нацыянальных сілах была свая сапраўдная пляцоўка. У мінулых праграмах я вам распавядаў пра асобу Вінцэнта Гатлеўскага, пра асобу Міхала Вітушкі, распавядаў вам пра беларускую незалежніцкую партыю і беларускую вызваленчую армію. Так што вы цяпер ведаеце, што і ў беларусаў існуе свая нацыяналістычная ідэалогія, якая называецца незалежніцтва. Дарэчы, калі вы не глядзелі гэтыя перадачы, зайдзіце і паглядзіце на нашым канале. А сёння размова пойдзе пра актуальную падзею і гістарычна, што з ёй было звязана. Размова сёння пойдзе пра канстытуцыю, бо, як вядома, Беларусь у свой час, Беларусь гэта краіна, дзе была прынята першая канстытуцыя ў Еўропе і другая канстытуцыя ў свеце. Але да гэтага ў Беларусі існавалі дакументы канстытуцыйнага тыпу. Вось пра гэты дакумент і пойдзе сёння у нас з вами размова. Першым такім дакументам канстытуцыйнага тыпу гісторыкі называюць рускую правду князя Ярослава Мудрага. Яна пачала дзейнічаць спачатку ў тых беларускіх княствах, якія залежалі ад Кіева. Ну, у першую чаргу Тураўскае княства залежала ад Кіева, было залежным княствам, васалам. Ну, а потым яно пачало дзейнічаць і ўжо у полацкім княстве і ў іншых княствах Беларусі, на беларускай земле таксама. Але потым нашы з вами продкі стварылі свой асобны дакумент, ужо асобна ад кіевскай рускай правды. Гэта была дамова смаленскага, вітэбскага і полацкага княства з Рыгай, готскай дзяржавай і нямецкімі гарадамі, ну, значыць, сучаснай Латвіі. Гэта дакумент 1229 года. Так што тады нашым продкам быў больш важны, больш цікавы суд і законы немцаў, чым, напрыклад, суд і законы, які былі ў Кіеве. Потым ужо у Вялікім княстве Літоўскім Великим князем Казімірам IV прымаецца яго судебнік Казіміра 1447 года. Мы нават ведаем дзень, калі ён быў прыняты, 29 лютага. Судебнік складаўся з преамбулы 28 артыкулаў. Там шла размова пра то, які павінен быў быць суд, як павінны судзіць, каго павінны судзіць і за што павінны судзіць. Ну, вось такія, напрыклад, цікавыя рэчы з гэтага статута. Калі нехта скраў нейкую дробязь, то ён павінен заплаціць кошт раўны кошту паловы коня, так там і запісана. А калі нехта скраў нешта вялікае, то ён павінен заплаціць тое, што раўняецца кошту цэлага коня. Вось тады конямі ўсё выміралася. Такая ж рэч, што калі суд наказаў некага да смяротнага пакарання, то суд не толькі кажа, за што смяротнае пакаранне і каму смяротнае пакаранне, але і хто будзе рабіць гэтае смяротнае пакаранне. Бо існавалі каты. На дзяржаўнай пасадзе было смяротнае пакаранне. Ну, вы скажаце, каты павінен забіць, але у судебніку Казіміра таксама было запісана, што суд можа вырашыць, што гэта зробіць не кат, а гэта могуць зрабіць блізкія чалавека, які загінуў. Ну, напрыклад, там нехта забіў шмат людзей і суд асудзіў чалавека за гэта, і вось родзічы
тых, каго забілі, яны могуць самі ўжыць смяротнае пакаранне ў адносінах да забойцы іх блізкіх. Вось такія часы, такія правілы існавалі. Мы все цудова ведаем пра нашы статуты Вялікага княства Літоўскага. Усяго было прынята 3 статута. Статут 1529 года, статут 1556 года і статут 1588 года. Першы статут, які быў прыняты, ён не задавальняў шляхту, феадалаў. Другі статут ужо не задавальняў цэнтральную ўладу. Усіх выратаваў трэці статут. І тут быў геній, у гэтым мы бачым геній Льва Сапегі. Тое, што ён напісаў такі вельмі прыгожы тэкст, так добра ён яго напісаў, што ён задавальніў усіх, і шляхту, і ўладу. Дарэчы, першыя 2 статута былі напісаны ад рукі. Трэці статут быў ужо надрукаваны. Гэта значыць, што ён быў не толькі ў палітычным сэнсе прагрэсіўным дакументам, але і ў сэнсе тэхнічным таксама быў вельмі прагрэсіўным, што надрукавана было. Нават расійскія акупанты, калі акупавалі Беларусь у 1795 годзе, яны не адмянілі адразу статут, яны знішчалі Беларусь, але статут яны вымушаны былі адмяніць толькі ў 1840 годзе, яны 45 гадоў вымушаны былі цярпець, настолькі добра, настолькі правільна быў напісан гэты дакумент, настолькі вялікім быў чалавек Леў Сапега, якім мы можам ганарыцца. Дарэчы, вось хто цікавіцца гісторыяй, ведае, што у статуце на першым лісце намалёвана пагоня і карона. Гэта значыць герб Вялікага княства Літоўскага. Але там запісан таксама і наш першы гімн Вялікага княства Літоўскага. Гэта была песня Багародзіцы. Канстытуцыя 3 траўня 1791 года прымалася ў вельмі цяжкіх абставінах. Расія разам з Нямецчынай і Аўстрыяй распачала акупацыю Беларусі, адбыўся так званы першы падзел Рэчы Паспалітай. Былі акупаваны сучасныя абласныя цэнтры Віцебск, Магілёў, Гомель. Расейцы зараз кажуць, польская канстытуцыя, польскія законы, Рэч Паспалітай — это польская дзяржава, і тут увозяць падман беларусаў, якія тым больш не адукаваны, бо у нас нацыянальная адукацыя ў Беларусі вельмі слабая, як вядома. Гэта як і польскія законы, так і нашы законы. Як і польская канстытуцыя, так і наша канстытуцыя. Як і польская дзяржава, так і наша дзяржава. Бо што такое Рэч Паспалітай? Гэта рэспубліка абодвух народаў, гэта саюз, гэта канфедэрацыя, а пасля гэтай канстытуцыі федэрацыя двух дзяржаў, кароны польскай і Вялікага княства Літоўскага. Так што казаць, што гэта толькі палякаў, гэта значыць прыніжаць нацыянальную годнасць беларусаў. Гэта таксама і наша беларуская. Канстытуцыя была вельмі таксама прагрэсіўным дакументам. Гэта сапраўдны дакумент часу эпохі прасветы. Гэта дакумент, які скончвае феадалізм і распачынае капіталізм. Гэты дакумент, які будаваўся на тады вельмі папулярных ідэях ва ўсёй Еўропе, а гэты дакумент пісала такая шляхта прагрэсіўная вельмі, асветніцкая шляхта. Там былі такія рэчы, як ідэя грамадскай дамовы Руссо, ідэя Монтэскье про падзелы галін улады, ідэя пра таго ж Монтэскье пра двухпалатны парламент. Што было першым артыкулам Канстытуцыі? Гэта тое, што было важна для ўсіх. Кароль, шляхта, жыхары гарадоў, сяляне, што было для іх галоўнае тады? Гэта рэлігія, гэта вера. Вось в першым артыкуле Канстытуцыі запісваецца, што верай Рэчы Паспалітай з'яўляецца рыма-каталіцкая вера, пры тым, што гарантавалася свабода сумлення для ўсіх, для праваслаўных, пратэстантаў, для юдэяў, для мусульман, але вось галоўнай верай абвяшчалася рыма-каталіцкая вера.
Парламент, ён дзеліўся на две палаты. Тут Рэч Паспаліта была вельмі схожа з Великабрытаніяй. У Великабрытаніі таксама ў свой час быў прынят, нягледзячы на то, што ў Великабрытаніі няма адзінай канстытуцыі, у Великабрытаніі быў прынят у свой час закон канстытуцыйнага характару. Гэта знакамітая вялікая хартыя вольнасці. Гэта дамагліся ад караля Яна Безземельнага, дамагалася ангельская шляхта, і ў гэтым дакуменце, акрамя таго, што там было напісана пра суд, пра то, як судзіць, за што судзіць, каго судзіць, там было прапісана і тое, што ў шляхты з'яўляецца свой орган улады. Парламент. Вось такі парламент з'явіўся. Ён і да гэтага быў, але ён быў прапісаны менавіта ў канстытуцыі па такому брытанскаму узору. Ніжэйшая палата. Она называецца палата дэпутатаў. У Англіі гэта палата грамад. У Англіі туды абіраюць ад кожнай грамады дэпутата. У Рэчы Паспалітай ад кожнага павету абіраюць 2 дэпутатаў. Вышэйшая палата. У Англіі гэта палата лордаў, у Рэчы Паспалітай гэта палата сенатараў. І туды ўходзяць лорды Рэчы Паспалітай. Поэты, ваяводы, біскупы, як у Англіі, дарэчы, выходзяць біскупы англіканскай цэрквы, так і у Рэчы Паспалітай выходзілі біскупы рымакаталіцкай цэрквы. І таксама людзі, якіх прызначае сам кароль, ён можа прызначыць сенатараў. Урад, выканаўчая ўлада, урад узначальвае сам кароль. І сам кароль прызначае міністраў. Тады было 5 міністраў. Міністр паліцыі, міністр унутрашніх спраў, міністр абароны, міністр замежных спраў і міністр фінансаў. Да, 5 міністраў. І яшчэ туды ўваходзілі без права голаса, па-першае, прынц, маршалак Сойму, гэта значыць палаты дэпутатаў, і 2 каралеўскіх сакратара, але яны не мелі права голаса ў урадзе. Галасавалі толькі міністры і кароль у урадзе, яны прымалі рашэнне. Канстытуцыя гэта адмяніла такое вядомае стан рэчаў, які быў да гэтага, як, напрыклад, што голас кожнага шляхціча мае значэнне. Неважна, які шляхціч, нават калі ён дробны, нават калі ён усё прапіў, праграў у карты свой маёнтак, у яго засталася толькі шпага, прозвішча і там карціны з партрэтамі яго продкаў, і вельмі каларытны персанаж, якога можна сустрэць у літаратуры таго часу, ці пра той час. Так вось нават ён, які ўсё прапіў і прагуляў, ён меў права голаса на сойме. Не проста права голаса, а ён мог стаць і сказаць «не дазвалям». І закон не прымаўся, бо тады ўсе законы на соймах павінны, і рашэнні на соймах павінны былі прымацца аднагалосна. Ніхто не мог прагаласаваць супраць, ніхто не мог прагаласаваць утримаўся. Все павінны былі быць за. Вось это адмянялася. Зараз патрэбна была простая большасць галасоў у палаце дэпутатаў ці ў палаце сенатараў. Цяпер ужо не мела значэння, хто былі твои продкі, якое твоё прозвішча. Значэнне мае толькі тое, колькі ў тебя грошай. Уводзіцца грошавы цэнз. Зараз гэтага цэнзу няма, зараз у нас усеагульнае выбарчае права. Нягледзячы на то, што выбараў не існуе. А людзей за тое, што яны хацяць, каб выбары былі сумленнымі, іх калечаць і забіваюць. Але тым не менш, такое права прапісана. Так вось тады існавала вось такое цэнзавае права, што галоўнае было, колькі ў цябе грошай, колькі ў цябе маёмасці. Калі ў цябе дастаткова, то ты меў права абірацца і галасаваць. Калі не, ну так не. Так ты нічого не стоіш, так чаго ты будзеш вырашаць лёс дзяржавы, калі ў цябе няма грошай, калі ты сваё жыццё не можаш будаваць, як ты будзеш будаваць жыццё дзяржавы? Ну, вось такая логіка была. Я ж кажу, гэта канец феадалізму і пачатак капіталізму, што засведчыла гэта канстытуцыя. Але, на жаль, яна праіснавала не шмат. Яна праіснавала менш 2 гадоў і была адменена на так званым нямым сойме ў горадзе, на гарадзенскім сойме. Як я ўжо сказал, менш чым 2 гады, ў 1793 годзе яна была адменена, гэта канстытуцыя. А праз 2 гады Беларусь была акупавана імперскай Расіяй. 25 сакавіка 1918 года Беларусь адрадзілася як незалежная дзяржава. Была створана Беларуская Народная Рэспубліка. Ва ўстаўных граматах БНР мы можам прачытаць пра тое, што лёс Беларусі павінен вызначаць беларускі народ праз устаноўчыя соймы.
Устаноўчы Сойм так і не быў скліканы, дарэчы. І можа наша задача сёння склікаць такі устаноўчы Сойм, каб выпаўніць гэты запавет бацькоў БНР. Але 11 лістапада 1918 года прымаецца рашэнне, што Сойм мы пакуль склікаць не можам, няма часу. Палітычнай адзінасці паміж лівіцай і правіцай. Плюс нас могуць пачаць вайну супраць нас бальшавікі, што яны зробяць, БНР будзе акупавана. І вось прымаецца часовая канстытуцыя БНР. У канстытуцыі запісана, што ўся ўлада належыць беларускаму і іншым народам Беларусі. Да склікання устаноўчага Сойму парламентам станавілася Рада Рэспублікі. Гэта рада фармавалася карпаратыўна. Столькі-то чалавек ад рабочых, столькі-то ад селян, столькі-то ад чыгуначнікаў, столькі-то там ад габрэяў, столькі-то ад католікаў, столькі-то там ад жаночых саюзаў, там і так далей. Там было шмат прапісана гэтых катэгорыяў, а урадам станавілася Рада народных міністраў БНР замест народнага сакратарыята. Калі бальшавікі акупавалі Беларусь, яны напісалі сваю канстытуцыю па ўзоры Канстытуцыі РСФСР, па ўзоры Канстытуцыі Савецкай Расіі. У 1919 годзе на першым усебеларускім з'ездзе саветаў рабочых, жаўнерскіх і сялянскіх дэпутатаў была прынята гэта канстытуцыя. Яна, як я ўжо сказаў, практычна копія Канстытуцыі РСФСР. Адзін, што там няма артыкулаў пра тое, пра федэрацыю, таму што БСР або ССРБ, Савецкая сацыялістычная рэспубліка Беларусь, была не федэрацыя, унітарнай дзяржавы. Новая канстытуцыя, акрамя таго, там забыўся яшчэ адна важная вельмі рэч, увадзілася, былі так званыя, як завуць па-расейску, лішэнцы. Значыць, цэлыя пласты грамадства, якія не мелі права голасу. Гэта святары, буржуазія, рантье, шляхта, былі супрацоўнікі паліцыі. Усе ты, каго не прымала бальшавіцкая ўлада. І они были позбавлены права голосу, права абіраць і быць абранымі. Да і самі органы ўлады, вышэйшым органам становіўся ўсе беларускі з'езд саветаў, паміж паседжаннямі з'езда цэнтральны выканаўчы камітэт, а урадам становіўся так званы савет народных камісараў. Ён абіраўся такой лесенкай. На воласных і на гарадскіх саветах абіралі губернскія з'езды саветаў, а губернскі з'езд саветаў выбіраў дэлегатаў на усебеларускі з'езд саветаў. Потым, калі з'явіцца СССР, будуць выбіраць дэлегатаў і на усесаюзны з'езд саветаў, і ў сувязі з стварэннем БССР у 1925 годзе прымаецца новая канстытуцыя БССР. БССР уже становіцца не незалежнай дзяржавай, а часткай Савецкага Саюза. У 1936 годзе Сталін прыняў новую савецкую канстытуцыю, як тады казалі, самую дэмакратычную, бо яна ўводзіла усеагульнае выбарчае права. Напрыклад, у шмат якіх краінах Еўропы яго не было. Жанчыны, напрыклад, не малі права голасу. Напрыклад, жанчыны ў Францыі не мелі права голасу до 1946 года. У Швейцарыі, я кажу, до 71-го, магчыма, я памыляюся, жанчыны не мелі права голосу. А вось у СССР уводзілася усеагульнае выбарчае права. Прымаецца ў 1937 годзе такая ж канстытуцыя і БССР, але праблема ў тым, што гэта была фікцыя, бо якраз распачаўся вялікі сталінскі тэрор. Ужо ўсё працавалі курапаты, ноч расстраляных паэтаў, забойствы. І гэта робіцца ад імя сталінскай самай дэмакратычнай канстытуцыі. Сталін помер, Хрушчоў не паспеў прыняць сваю канстытуцыю. Канстытуцыю так званага развітога сацыялізма, гэта ідэя савецкіх ідэолагаў, які такім чынам прызналі, што немагчыма пабудаваць камунізм. Так вось, канстытуцыя развітога сацыялізма прымаецца ў 1977 годзе, так званая Брэжнеўская канстытуцыя. Ну і за ёй прымаецца новая канстытуцыя БССР 1978 года. Менавіта з канстытуцыі 1978 года Беларусь становіцца незалежнай у 1991 годзе. Незалежная дзяржава павінна мець сваю новую канстытуцыю. До 1994 года разрабляюцца розныя праекты. У праекце 1991 года, які быў прыняты праз некалькі дзён пасля белавежскіх пагадненняў, і гэты тэкст ёсць, дарэчы, у Вікіпедыі, яго можна знайсці, ён, правда, па-расейску. Там у преамбуле запісваецца пра тое, што дзяржава грунтуецца на статутах ВКЛ, на устаўных граматах БНР, на декларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі.
Канстытуцыя гэта была прэзідэнцка-парламенцкай рэспублікі. У ёй існаваў, напрыклад, такі раздзел, як адвакатура і юрыдычная абарона. Праект 92-го года. Гэта быў ужо праект парламенцка-прэзідэнцкай рэспублікі. Паўнамоцтва прэзідэнта вельмі сильна зменшаліся. Павялічыліся паўнамоцтвы мясцовага самакіравання. Знік падзел пра адвакатуру. Знікла ў прэамбуле словы пра гістарычны падмурак статутаў, устаўных грамат, дэкларацый. У праекце 93-го года Беларусь становілася прэзідэнцкай рэспублікай. З'явіўся раздзел пра абарону дзяржавы. Ну і ўрэшце рэшт была прынята Канстытуцыя 94-го года. За год да гэтага Верховны Савет прыняў пастанову, які намаляваў мяжы гэтай Канстытуцыі. І гледзячы на гэтую пастанову і потым на Канстытуцыю, мы можам сказаць, што гэта Канстытуцыя пісалася пад тады прэм'ер-міністра Беларусі Вячеслава Францавіча Кебіча і пад яго номенклатурнае атачэнне. Ну, напрыклад, Беларусь прэзідэнцкая парламенцкая рэспубліка. Прэзідэнт абіраецца на 5 гадоў пад Кебічам. Верховны Савет абіраецца на 5 гадоў пад номенклатуру, бо лічылася, што гэта будзе номенклатурны Верховны Савет. Палова дэпутатаў, а ў Канстытуцыі 260 дэпутатаў, палова дэпутатаў працуюць прафесійна, а палова дэпутатаў застаюцца на сваім старым месцы працы. Гэта тое, што вельмі важна для той номенклатуры, для тых дырэктараў прадпрыемстваў, старшыней калгасаў, всякіх там старшыняў райвыканкамаў, гарвыканкамаў, абласных выканкамаў. Для іх было вельмі важна мець дэпутацкае пасведчанне і працягваць сваю працу, бо да гэтага ў саветах лічылася, што чалавек дэпутат непрафесійны. Ён працягвае працаваць, дзе ён працаваў. Таму былі пракуроры, дэпутаты, там дырэктары прадпрыемстваў, дэпутаты. Ва ўсіх нашых суседзяў усе дэпутаты павінны быць прафесійнымі, нават у той жа Расіі. Вось, а вось у Канстытуцыі 94-го года палавіна прафесійныя, палавіна могуць працягваць рабіць сваю старую справу. Дарэчы, напрыклад, у Швейцарыі няма прафесійных дэпутатаў. Усе дэпутаты працуюць, акрамя парламенту, яшчэ недзе. Яны павінны працаваць. Ну, ці могуць не працаваць, але ва ўсякім разе яны не спыняюць сваю рабочую дзейнасць падчас свайго дэпутацтва. Маюць права не спыняць сваю рабочую дзейнасць падчас вот этого дэпутацтва свайго у швейцарскім парламенце. Цікава, што тады дэпутаты ад апазіцыі БНФ патрабавалі, каб у Канстытуцыі не было пасады прэзідэнта, але пасаду прэзідэнта ўсё ж такі ўвялі. Прэзідэнтам стаў Лукашенка, які ў 96-м годзе зладзіў канстытуцыйны пераварот. Ён прыняў сваю нейкую новую канстытуцыю, дапоўніў ее ў 2004 годзе тым, што ён можа абірацца сколькі захоча раз на пасаду прэзідэнта. Ну і акрамя таго, ён ліквідаваў парламент замест законнага Верховнага Савета, а Канстытуцыя 15 сакавіка 1994 года гэта адзіная законная канстытуцыя Беларусі на сённяшні час, як бы яна не была напісана. Гэта адзіная законная канстытуцыя. Замест Верховнага Савета з'явіліся нейкі нацыянальны сход з нейкай палаты прадстаўнікоў і невядомага нам Савета Рэспублікі. Хто это Савет Рэспублікі, хто там заседае, невядома. Вось пра палатку мы ведаем, там сядзяць каханкі Лукашэнкі, там сидят там всякие жлобы типа Гайдукевича, там часам пускаюць такую апозіцыю, якая потым ідзе да Воскресенскага, ці сама балатуецца ў прэзідэнты. Так што пра палатку мы знаем, пра Савет Рэспублікі мы не ведаем нічога. Была ліквідавана кантрольная ўлада, кантрольная палата. Замест яе быў створаны нейкі камітэт дзяржаўнага кантролю, які падпарадкаваны прэзідэнту, значит, Лукашэнкі. Ну, што это значит? Што кантрольная ўлада, якая павінна кантраляваць і прэзідэнта, і ўрад, і дэпутату, прызначаецца прэзідэнтам, то есть прэзідэнт прызначае сваіх асабістых кантралёраў. Да, это не дэмакратычны такі шлях. Зараз адбываюцца новыя працэсы. Напрыклад, офіс Светланы Ціхановскай піша свой проект Конституції. Ну, я яго чытаў, яны ўжо напісалі другую рэдакцыю, зараз яны збіраюцца пісаць трэцюю рэдакцыю разам з спявачкай Анжеліка «Не смешите мои Искандеры» Агурбаш. Ёсць такія вось людзі у нас у новай апозіцыі.
я могу сказать, что першы раздзел хоць можна было першую рэдакцыю хоць можна было чытаць, другую рэдакцыю, якую напісалі, чытаць немагчыма. Калі ласка, калі вы глядзіце гэта відэо, вы глядзіце яго, калі ласка, прыбярыце гэтую другую рэдакцыю, гэта чытаць немагчыма, вочы балят ад гэтага. Паверніце, як было, і прыбярыце гэты артыкул, дзе две дзяржаўныя мовы, бо гэта сапраўдны лукашызм. Першае, што зрабіў Лукашенко, гэта знішчыў нацыянальныя сімвалы і пачаў знішчаць мову. Вы працягваеце яго шлях, калі вы ўводзіце двумоўе, так званае, а на самой справе аднамоўе, расійскае моўе. Бо застанецца той самы працэс, які зараз. Ёсць недзе фармальная беларуская мова, на ёй там фармальна гучыць першае радыё, якое ў народзе называюць брыхучкай, якога ніхто не слухае. Там гімн дзяржавы выконваецца на беларускай мове, а ўсё астатняе па-расейскую. І здаецца, што вы жывеце ў Расіі. Так што ўсе размаўляюць па-расейску, усе размаўляюць пра Расію, жывуць расійскімі культурнымі сэнсамі, расійскімі думкамі. І вось прыбярыце гэты артыкул і прыбярыце вось гэту абракадабру, якую вы зрабілі з вашай новай рэдакцыі Канстытуцыі. Чытаць это немагчыма. У вас там то, што спачатку, у канцы, то, што ў канцы, у сярэдзіне. Намешалі ўсяго, там гэта чытаць немагчыма, гэта не адпавядае нашай канстытуцыйнай традыцыі канстытуцыйных нашых суседзяў, таму зрабіце, як было раней, і прыбярыце этот артыкул пра две дзяржаўныя мовы. Ёсць людзі, якія думаюць, што трэба павярнуць, як была Канстытуцыю 94-го года. Ёсць людзі, якія думаюць, што трэба яе павярнуць і нешта памяняць. Напрыклад, бабарэнкінцы думаюць, што трэба Канстытуцыю павярнуць, але у артыкуле, дзе прапісана адна беларуская мова, запісаць две мовы, беларускую і расійскую. Ёсць, які думаюць, што трэба Канстытуцыю павярнуць, але ўбраць усе артыкулы пра прэзідэнта, што нам не патрэбен прэзідэнт. Ну, ёсць людзі, якія самі пішуць праекты Канстытуцыі. Ну, ось адзін перад вамі і прачытаў вам зараз вот эту невялікую лекцыю па беларускаму, па гісторыі беларускага канстытуцыйнага права. І так што я думаю, што калісьці мы на нашым канале менавіта онлайн зробім такі эфір, дзе мы будзем весці размову пра тое, якая Канстытуцыя нам патрэбна. Я спадзяюся, што мои калегі узгодзяцца з гэтым і зробяць такі вось эфір, якая Канстытуцыя нам патрэбна, што трэба прыбраць, што трэба дадаць, да чаго вярнуцца, да чаго не павяртацца. Вось, я думаю, мы калісьці такой эфір зробім. Я спадзяюся ва всякім разе, што такі эфір будзе. Ну, а каб ведаць, што гэты эфір сапраўды пачаўся, ставьте нам лайки, подобайки, звоните у звоночек, подписывайтесь на нас, пишите комментарии, досылайте спасылки на наш канал своим сябрам, на это видео своим сябрам, делитесь им в социальных сетках, ну и, конечно, Patreon, вы можете нам дапамагчы, мы будем вам вельмі удзячны за эту вашу дапамогу. Дякую вам и жыве Беларусь!